Добры вечар, шаноўнае гаспадарства, усім, хто сабраўся ў гэтай зале і хто глядзіць нас у рэжыме анлайн. Мне вельмі прыемна адзначыць, што сённяшняя лекцыя будзе транслявацца не толькі на канале універсітэцкага сайту fly.uni.org, а таксама нас будзе трансляваць і партал TUT.BY, за што мы вельмі удзячныя кіраўніку гэтага парталу. Сёння мы адкрываем сезон публічных лекцый Urbi et Orbi. І, канешне, першая лекцыя для нас вельмі важная, і вельмі важна таксама і тое, хто будзе звяртацца да гораду і свету. І мне вельмі прыемна вось адзначыць і сказаць, што мы маем вялікі гонар сёння слухаць і разважаць тое, што будзе казаць гораду і свету вядомы літаратар, журналіст, рэдактар, чалавек, які багата зрабіў для беларускай культуры, Сяргей Дубавец. Лекцыя спадара Сяргея «Жыццё ў спыненым часе» таксама вельмі важная. Ёсць ад другой прычыны таго, што вось менавіта з гэтай лекцыі нам хацелася распачаць гэты сезон публічных лекцый, таму што яна грунтуецца на матэрыяле апошняй кнігі пра беларускую майстроўню. А беларуская майстроўня — згуртаванне маладых людзей, якія ў застойныя часы, 80-е гады, дазволілі сабе марыць Беларусь як незалежную краіну. А мы, у сваю чаргу, сёння, вось у нашыя часы, спрабуем рабіць, гуртаваць вакол сябе інтэлектуалаў, творцаў у такую супольнасць, якую называем лятучым універсітэтам, і у якой, наслядуючы Уладзіміра Мацкевіча, мы спрабуем думаць Беларусь. І, канешне, без рэфлексіі таго, што было зроблена майстроўцамі, вельмі цяжка нам будзе казаць як пра культурную пераемнасць, так і пра тое, думаць пра тое, як сёння у нашыя часы рабіць нешта такое падобнае да таго, што рабілі майстроўцы 80-х. Слухаем лекцыю уважліва, гатуем пытанні, калі ласка, Сяргей Дубавец. Трэба, бо ўсе сядзяць, а я буду стаяць неяк. Увогуле вельмі шмат патасу. Лекцыя гораду свету. Мяне папрасілі расказаць пра кніжку, якая нядаўна выйшла. Яна выйшла ў серыі «Бібліятэка свабоды». Гэта такая дабрачынна-падарункавая бібліятэка, кнігі з якой, як правіла, не прадаюцца, а даюцца чытачам у падарунак. І чалавек, які меўся прывезці гэтыя кнігі, каб я мог іх раздаць вам у падарунак. На жаль. Ну і трэба сказаць, што ў гэтай серыі ўжо выйшла шмат вартых увагі кніг, а таксама мультымедыйных прадуктаў, кампакт-дыскаў, якія можна знайсці на сайце свабода.орг і адтуль скачаць і чытаць у сваіх чыталках, камп'ютарах, як заўгодна. Што тычыцца самой гэтай кнігі, я думаю, што шмат хто ўжо і бачыў, і гартаў. І, мабыць, я быў кепскім аўтарам, калі б у мяне па тэме гэтай кнігі было нешта, што ў гэтую кнігу не ўвайшло. Інакш кажучы, я хацеў максімальна распавесці пра гэту сітуацыю, і я бачу, што большасць людзей, якія тут прысутнічаюць, ведаюць і майстроўню, і сітуацыю вакол яе, і задаюцца пытаннямі, а які працяг гэтага ўсяго у цяпершчыне. І таму было б цікавей нашу сённяшнюю сустрэчу пабудаваць на прынцыпе пытанняў, рэплік, адказаў, рэпліку, адказ і гэтак далее. Таму я проста заклікаю вас. Задаваць пытанні, выказваць свае рэплікі. А я ўжо буду на іх рэфлексаваць. Два словы пра заяўленую назву гэтай лекцыі «Жыццё ў спыненым часе». Пачало адчувацца, што час спыняецца ў 2006 годзе. Якраз ноччу, 3 гадзіны ночы, нам у Вільню затэлефанаваў з Берліну мастак Артур Клінаў і, рыдаючы у слухаўку, сказаў, што лягер моладзі на плошчы разганяют. Это было, может быть, одно из наибольших вражений апошніх гадоў і ўсяго гэтага 18-годдзя. Стала зразумела, што час спыніўся ў 2010. Чаму стала зразумела? Таму што успомніліся адчуванні 1980 году, і нават не 1980 году, а сярэдзіны 70-х гадоў, поўнага застою, беспрасветнасці і таго, што нічога не адбываецца. Спынены час — это як дом без гаспадара ці як стаячая, напрыклад, вада. Ён выклікае такі грэх у душы, як паныласць, і не выклікае, наадварот, ніякіх творчых інтэнцый і памкненняў. І вось у такім спыненым часе у 1980 годзе ўзнікла беларуская майстроўня. Я, з вашага дазволу, буду брутальна рваць і заклікаю вас проста падыходзіць і браць кнігі, потому что мы будем про их говорить. Я з вашого дозволу протягну. Зараз. Беларускую радыё шукаў, але не знайшоў. Я ж таксама спрыяў. Такім чынам, у 1980 годзе ўзнікла майстроўня. Я назваў гэтую кніжку з падзагалоўкам «Гісторыя аднаго цуду», таму што відавочных прычын яе ўзнікнення, такіх адназначных, я так і не знайшоў. Гэта ўсё было збегам десяткам збегаў. Самых розных абставінаў, і в гэтай кнізе прадстаўлена больш за 50 асобаў, і кожны з іх апынуўся ў гэтай майстроўні неяк па-свойму, словом, ніякага стандарту не існавала. Таму я знайшоў тут нейкія тлумачэнні, але мне самому іх недастаткова, таму я гэта і назваў цудам. Чаму цудам? Таму што вынік гэтага ўзнікнення быў відавочны. Калі 50, 100 20-гадовых людзей, захопленых культурай, арыентаваных на культуру, збіраюцца разам і робяць нешта разам, оказывается, гэта вялікая сіла. Майстроўня не была дысідэнцкая арганізацыя, яна ладзіла масавыя мерапрыемствы, куды ўцягвала мноства народу. Пабочна народу, і такім чынам тых людзей рабіліся ўжо тысячы. І вот тут важны вельмі момант, што я магу сказаць, можа быць, і крыху саманадзеяна камусьці падасца, можа быць, і не, але майстроўня — это досыць шырокі асяродак, я думаю, усе, хто менавіта ўвайшоў у гэту кнігу як актывісты гэтага руху. Я могу сказать, что у пачатку 80-х гадоў майстроўня запустила стрэлкі гадзінніка. Спынены час пайшоў. Па чым гэта можна меркаваць? Па тым, што ў Беларусі пачала стварацца актуальная культура. Калі вы нават возьмеце проста спіс персонаў, прадстаўленых у гэтай кнізе, вы пабачыце, што прозвішчы, ну так, куды попаду, Геннадзя Мацура, Змітра Коласа, перакладчыка славутага, Михала Анемпадыстава, аўтара народнага альбому, Ігора Марочкина, мастака, Ларысы Сімакович, якая просто гонар Беларусі, тое, што яна робіць на сцэне філармоніі, Віктор Аслюк, самы знакаміты беларускі дакументаліст на сённяшні час, Тацяна Шчасная, мастачка, Лявон Вольскі, вядомы музыка, Сяргей Харэўскі, Сяржук Цімохаў, мастак знакаміты, Сяргей Шупа, перакладчык. Не буду ўсіх чытаць, бо можна ўсіх прачытаць. Але рэч у тым, што калі у Беларусі, што першае адбылося, з'явілася зноў у Беларусі ананімная паэма напрыканцы 80-х гадоў, пасля знакамітых падзеяў на усходніх могілках, з'явілася ананімная паэма «Нарабілася бяды ў нядзельку на дзяды». Это быў класны ўзровень паэзіі. Пасля незалежнасці з'явілася ананімная паэма «Песня аб беларусніку». Вельмі добры ўзровень, хоць это пад Горкага было напісана. І калі ў Горкага сканчаецца «Пусть сильнее грянет буря», то ў песні аб беларусніку сканчалася нешта, хутка будзе нешта, хай хутчэй настане нешта. Такі быў посыл. Ну і наступная знакамітая «Лука Мудзішчаў прэзідэнт». Я думаю, шмат хто ведае. Пасля «Наша Ніва», з'явілася цэлы асяродак літаратараў. Пасля, ну, «Тутэйшы» трошкі раней, цэлае паэтычнае пакаленне прыйшло, якое настолькі цельнае, калі мы будзем глядзець на Глёбуса, Бабкова, там, Сапач і так далей, этих паэтаў, Дубянецкую. Не забыл. Вось. Рок-музыка расквітнела, столькі песень, столькі ўсяго, той самы «Народны альбом», песні Памідорава. Это все грымела, там, калі з'явіўся партал «Тузін гітоў», моладзь проста на яго кожны дзень глядзела, што там новага з'явілася. І все это слухала, скачивала і захаплялася. Вось. Пасля все это знікла. Ёсць, ясна, што робіцца ў культуры, але робяцца такія нейкія нішавыя рэчы, можа быць, больш фармальнага парадку. Недзе пішацца кніга, недзе там, ну, з песнямі, по-моему, сёння такі ўзровень заняпалы ў параўнанні з тым, што было ў 90-е гады. Узгадайце выбух этого тэатру манаеўскага. Зараз ёсць? Наадварот, все пишут про эту разваленную апсіду у будынку тэатру. Нічога не адбываецца. Дакладней, нешта недзе адбываецца, але ў цэлым, каб сказаць, што ў краіне штосьці адбываецца, нічога не адбываецца. Таму што калі час спыніўся, то спыняецца і гісторыя. І нашы біяграфіі перастаюць рабіцца калісьці гісторыяй. Біяграфіі нашых сучаснікаў. Я нядаўна вот злавіў сябе на думцы, што мне часам даводзіцца пісаць блогі актуальныя у інтэрнэце, што я магу браць свае ўласныя блогі 90-х гадоў, ставіць іх сёння, нічога не мяняючы. І это будзе чытацца, бо все, што там мне балела, яно і цяпер баліць. Все, што я там у сябе пытаўся і шукаў адказы, я гэтаксама і цяпер шукаю, пытаюся ў сябе адказы. Што у гэтым новага, для чаго пісаць новы блог? Бяры проста ратацыю рабі. Стаў, можна запаўняць усе выданні. І оно так і ёсць, таму што чытаеш, ужо новае пакаленне робіць тыя адкрыцці, якія адкрылі мы, якія адкрылі перад намі, якія перад тымі адкрылі. І это вот открыли, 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 это ёсць таксама прыкмета спыненасці. Я зноў вярнуўся ў часы «Майстроўні» і згадаў, што «Майстроўня» пачынала з рэпрынтнай літаратуры. Это значит, что, ну, две траціны беларускай літаратуры, у шырокім сэнсе літаратуры, і перыёдыка, ўсяго было забаронена. І савецкай нават, я ўжо не кажу пра всю заходнебеларускую, пра эмігрантскую, это наогул страшно сказаць. І мы сядзелі ўсе у ванных пакоях начамі у чырвоным святле і друкавалі то, што ўдавалася там недзе здабыць з найвялікшай цяжкасцю, гэтае выданне. І перадавалі стужкі другім. Сядзелі іншыя, там друкавалі, ну, каго не спытаеш, усе сядзелі друкавалі. Я нават вам пакажу, каб можна было ў руцэ патрымаць. Я ўзяў узор такога шэдэўру. 81-й год. Вот так это выглядало. Это заходнебеларускі часопіс «Калоссе». Вот можете просто по родах пустить, патрымаць на вобмацы, что это такое. И у нас была, скажем, мы от руки переписывали «Мужицкую правду» Кастуся Калиновского. Чему мы все это робили? Потому что это все было абсолютно актуально. Это читалося просто як заклик до серця і як сьогоднішня газета. Цікавее за сьогоднішню газету «Правда» ці «Звезда» читалася «Мужицька правда» Кастуся Калиновского. І калі мы просто наводнились гэтымі рэпрынтамі, их сотни и тысячи подобных рэчаў было. Пасля, ясна, мяняліся тэхналогіі, з'явіліся гэтыя ўжо тыражныя машыны, якія разганялі там, што трэба ведаць кожнаму беларусу, кніжачку, брошурку. Пасля ўжо з'явіліся прыстойныя часопісы, як «Спадчына». Это уже в 90-е гады яны масава тыражавалі колішнія вельмі важныя публікацыі. Але скажу, што тады ў 90-е гады ўжо трошачкі это пачынала нават раздражняць, таму што колькі можна этой рэпрынтаўшчыны, она наводнила ўсё. Яна на рынках, на імпрэзах, на нейкіх мітынгах стаялі просто сталы бясконцы, там тысячи выданняў рэпрынтаў. Нейкія заходнебеларускія лакальныя брошуркі, там як паслы Сойма між сабою, там польская, высвятлялі адносіны. А чаму это пачало крышачку раздражняць? Таму што з'явілася актуальная культура. Ужо было шмат літаратуры. Я не згадаў, просто пайшла перакладная літаратура сямімільнымі крокамі беларускай. Было шмат музыкі, быў і тэатр. Вось. І сёння ў мяне з'явілася адчуванне, што я магу 15-гадовых мне даўніны тэкст выставіць як актуальны блог, яго прачытае сотні народу, напишут сотни комментариев. Это будет страшно актуально, все будут там между собой биться, высветлять относины. Я в этом зауважаю вяртанне вот этой цікавости до репринту, до того, что было в минулым. І калі гэтая цікавасць будзе узрастаць, это будзе значыць, што наш час застаецца спыненым. Это будзе значыць, што грамадская атмасфера спаўзае кудысьці ў 70-е гады. Это будзе значыць, што нам зноў будзе цікава перапісваць ад рукі ці тыражаваць нейкім іншым спосабам мужыцкую праўду. Это будзе значыць, што гісторыя майстроўні для нас это не мінушчына, а будучына. Вось тое, што я хацеў сказаць. У парадку некалькіх тэзаў, а цяпер з задавальненнем паслухаю вашы рэплікі, пытанні і абструкцыю. Будь ласка, Наталія. Дякую за історію. Вже одразу репліку, але я переключу питання. Тое, што вот гаворыш, оно так гучыць, як згадка на цыклічнасць часу. Гаворка пра час, ёсць узлёт, тады тормоз, тады зноў нейкі узлёт, тады зноў нейкі тормоз. І, ясна, што ў нармальным свеце, нармальнай сітуацыі кожны тормоз это будзе Як бы плацдарм да вышэйшага ўзлёту, так? То есть павінна быць мусіць быць нейкі паступальны рух альбо некая такая сапраўды здаровая цыклічнасць. У нас сапраўды гэтага не адбываецца. І вот заодно вот это у пытанне развагі і пытанне по сабе, скажем, узлёт 80-х, узлёт, які вот это часам я это сама ўжываю, часам чую ад іншых, это было пакаленне геніяў, геніяльнае пакаленне, якое прыйшло ў беларушчыну 80-е гады. Оно зрабіла вельмі много для того, каб раскатурхаць культуру і ўвогуле эту духовную атмасферу, але асноўная сітуацыя ў краіне засталася такая, што гэтыя тормазы як былі магчымымі, так і засталіся магчымымі. Так? Мы вот, что ты кажаш про 2006 год, 2010 год, это сапраўды вот это не толькі гэтыя гады, это яшчэ раней мы жывем вот в этом застылым часе, ў міжчасе. На маю думку, па маіх адчуваннях, гэтае міжчасце скончылася альбо сканчаецца. І нават сведчанне таму, што нейкі новы рэнесанс на падыходзе, вот нават тая магчымасць рабіць вот такія вот сустрэчы, лекцыі, куды прыходзяць вельмі много новых людзей пагаварыць тое, што, скажем, было, што ўвогуле немагчыма ў стаячым часе. І яшчэ одна прыкмета стаячага часу, зноў такі, што ты гаворыш пра кнігу новую, новая кніга, якая ёсць не так рэфлексія, як хутчэй вот рэкалекцыі, згадкаю пра ўсё тое, што адбылося ў 80. Я хочу згадаць пра папярэднюю кнігу, якую мы гады 4 таму, твою ж кнігу на «Свабодзе» выдадзеную, азначалі кнігу «Як». Вот там, дзе было цэлы шэраг пытанняў, вот як мяняць, як рабіць, як быць тым, як рабіць тое. Вот я хочу вот як вот вывернуць вот гэтую цяперашнюю твою гаворку вот на гэтае пытанне «як». Як можна, на твою думку, ці можна ўвогуле, калі можна, то як можна зрабіць так, каб вот гэта сапраўды эта цыклічнасць часу, узлёт, тормоз перайшоў у узлёт, пляцоўка, новы узлёт. То есть, ці можна вот гэта, сапраўды вот нейкім чынам гэтая, каб гэтая велізарная накопленая энергія вот такіх рэнесансаў не патрапляла зноў у стаячую багну, а рабіла нейкія магутныя імпульсы для далейшага цалкам рацыянальнага, новага, прыгожага развіцця краіны? Як тую стрэлку піхнуць, каб гадзіннік зацікаў. Не, тут ён зараз зноў цікне, потым зноў стане, зноў цікне, зноў стане. Вот как это, скажем, Батарейку поменять. І гэта музыка будзе вечна. Вот як? Вот пытанне Я думаю, тваё што папярэдняе. стрэлкі не штурхаюцца палітыкай. Палітыка жыве ў тым часе, у якім яна жыве. Ці ў спыненым, ці у якім плыне. Стрэлкі можа зрушыць толькі культура. І таму я акцэнтаваў на вот усплёсках актуальнай культуры в Беларусі, бо яна штурхала час, і час ішоў. Як толькі Була. Але так штурхала і далей. Ну, для гэтага, зноў жа я пачаў з антытэзы, для гэтага ёсць час палітычны, ёсць час непалітычны. Сёння для Беларусі, як для краіны і нацыі, суперактуальнае масавае зацікаўленне культурай, мовай, асветай, такімі рэчамі. Ясна, на зусім іншым узроўні, ясна, што асветай зусім не кандовай. І там і займаюцца гэтым. Тая ж Бутман займаецца, мульцікі здымае. Это вот нейкі ўжо новы час, новы ўзровень. І гэта выдатна, але это не ёсць жывы рух моладзі 20 гадоў. Таму што 50-гадовыя не збяруцца, аб'яднаныя адной мэтай, і не саштурхнуць час. Это таксама факт. Ну, беларускай гісторыі мы бачым, што так заўсёды было. Это павінны быць 20-гадовыя, якія... Ну вот, што ў «Майстроўні» было найбольш паспяховым, я лічу, і відовішчным, это масавае свята. А что такое массовое свята? Это пошли 15 человек спяваць, вярнуліся 20 человек. Наступны раз пошли 20, вярнуліся 30. Наступны раз пошли. А туды вярнуліся. Туды, дзе ўжо свой лятучы універсітэт, дзе ідзе самаадукацыя, дзе чытаюць вот эти страшныя кніжкі, што я пусціў па радах. Ужо туды, дзе можна чымсьці набірацца. І так і ўтвараецца, узгадаем, што Што з гэтай майстроўні сапраўды як з кроплі пасля было там куча всяких суполак, была канфедэрацыя маладзёвых суполак, это шумелі огромные залі аднадумцаў. Яны ішлі мяняць уже не час штурхаць, а мяняць сітуацыю в краіне. Але яны все выйшлі з культуры. Талака выйшла з рэстаўрацыі, у майстроўні з масавых святаў, ну, так, трошкі агрубляючы. Все дзянніцы, здаецца, ўжо чыстая спеўная група была. Але ж яны все ішлі ў гэтай канфедэрацыі, яны все далучаліся, яны все былі заадно. І куды прыйшлі? У незалежную Беларусь з беларускім пашпартам у кішэні. Ну, не трэба недаацэньваць гэты факт. Это полное глупство, калі кажуць, што ў Беларусі незалежнасць упала з неба. Это хлусня просто абсолютно. Это, дакладней, это не хлусня, это нормальная, выверенная дезинформация, якую ціхенька праводзяць у галовы беларусам, што якая вам на што незалежнасць, якая вы там нация, там, вам вот это, союз развалился, вам на голову упал. А я кажу у таких выпадках: ну ладно, союз развалился, а кто его разваливал, гэты союз? Дзе адбылася першая перабудовачная дэманстрацыя пратэсту? Дзе? У Тбілісі, у Вільні, у Таліне, у Кіеве, в Москве, дзе? На ўсходніх могілках, 88 год. Водометы, Курапаты и гэтак далей. Рахманы такія беларусы, што Бяляцкі падаваў заяву тысячи, так это было пасля. А дзе было найперш? Сергей, пачалося? у 87 годзе я удзельнічаў у дэманстрацыі ў Рызе каля помніку Свабоды. Это на год раней. Яшчэ да таго, на год раней, я удзельнічаў таксама ў культурніцкай дэманстрацыі ў Санкт-Петербург, ну, былым Ленинграде. Па факце, это не было першым. Но это так не прогучало. Размова. Ни Рига, ни Санкт-Петербург. Я жыў тады ў Латвіі, таксама не чуў пра Курапаты. Про Пискарова с водометами министра. Ну, «Огонек» вы читали, мусіць, Владимир? Да. Ну, так у «Огоньку» там были фотографии. О, там чаго Нет, толькі не это было. была на увесь Союз такі розгалас просто колоссальный. Это не мітынг быў першы, разгон, супрацьстаянне. Але люди на дзяржы собрались. Скажите, як вы вызначыце статус нашей теперешней краіны? У нас болтают уже 18 лет, что у нас диктатура. Но при диктатурах виднеет своя культура. Возьмем там Милошевича, Франка, Гитлера, ну и прочих всех диктаторов. Там своя культура панует и виднеет. У нас нашей культуры нема. То есть по этой прикмете у нас никак не диктатура. У нас колония. Так вы как вызначаете, все-таки у нас диктатура или у нас колония? Мы колония России, только добро замаскированная, так сказать. Стяг нам оставили там, что-то еще оставили. А по сутности мы колония. Вы считаете, что это диктатура или колония? Вот такое пытанне для вас. Ну, па-першае, культура ёсць, але вся сапраўдная беларуская культура, она незалежна. Але яна ёсць, і не трэба яе адбаўляць, і яна вельмі цікавая, і шмат Ну, где же кніжак. ее? Нигде не бачно. Вот книгарная Вот, ложа только- А у нас, видать, ползучая колонизация с элементами диктатуры. Ясно. Да, Владимир Мацкевич, пожалуйста. Сергей, мне адразу некалькі пытанняў. Нават зашмат. Думаю, што не змагу ўсе задаць адразу. Першае пытанне чыста тэхнічнае. А записывать трэба? А? Яны доўгія записывать. А можа, мы так паразмаўляем тады? Я буду задаваць пытанні, да? Ну. Па чарзе, а можа, ёсць на іх адказ, а можа, і няма. Ну, першае пытанне тэхнічнае зноў жа, да? Мяне вельмі ўразіла тое, што, з чаго ты пачаў лекцыю. Што цябе папрасілі распавесці пра кніжку. І, ну, так скажем, адзначыў, што зашмат пафасу. По «Урби et Орби», «Городу и свету». Але ж я хацеў бы знаць, хто табе гэта распавядаў, хто прасіў, каб адкруціць яму галаву. Бо ўсё ж такі задумваліся гэтыя лекцыі менавіта «Гораду і свету» і запрашаюцца на іх. Не абы хто. І не абы хто, хто напісаў кніжку, напрыклад, ці там зусім недавно яе выпусціў. А той, хто сапраўды хоць раз у жыцці спрычыніўся да таго, каб даць штуршок тому самаму часу. А ты, мне падаецца, менавіта з гэтых людзей. І менавіта таму мы думалі, што вось гэты сезон адчыніць чалавек, які ўжо калісьці сказаў гораду і свету нешта, Беларусі, нацыі. Ну, можа, сказаў, не ўсё сола сказаў, а там разам з кімсьці, але ж гэта той чалавек. І таму хацелася б менавіта, ну, нешта такое натхняльнае пачуць. А не скаргу. Я думаю, што нават у цябе ёсць што сказаць. Бо, ну, можа, высветлім прыватна, хто даваў установку на лекцыю, і адкруцім голову разам. А далей. А я магу на гэта адказаць. Можна. Ну, па-першае, можа, я не сапсаваў гэта мерапрыемства, как у мяне так. Ну, яшчэ пакуль народ не Яшчэ збег, вот бачыш, колькі народу прагне пачуць. А па-другое, столькі народу, што я вельмі моцна хваляваўся і прыдумаў версію пра вот это. Каб трохі знізіць пафос. Снизить пафос. Ну, давай мы яе трохі, Я прашу, трохі ўздымем. галаву трэба мне адкручваць. Я пафасу вельмі. Выратаваў кагосьці. Добра. Але ж, ну, вельмі слушна казаў пра культуру, і што без культурнага кроку, культурнага штуршка, культурнага руху нічога ні палітычна, ні менеджментам, ні грашыма, ні ваеннаю зброяю зрабіць немагчыма. А калі культурная палітыка, не проста палітыка як ну, там, прага да ўлады, а культурная палітыка. Это раз. Па-другое, ты ж сам, здаецца, быў аўтарам, ну, трохі сумнеўнага з пункту гледжання ўжо двухгадовай даўніны ці трохгадовай Гётэнгенскага маніфесту ці там дэкларацыі культурна-палітычнай. Вось сёння, здаецца, і людзі, якія сюды прыйшлі, і якія чытаюць з захапленнем, я скажу, чытаюць твою кнігу, бо гэта кніга пра вельмі прыгожае пакаленне, пра вельмі прыгожых, прывабных людзей. Яны чакаюць, яны хочуць нешта пачуць. Бо сапраўды, не ведаю, ці так трэба апісваць, як ты гэта робіш, што час спыніўся, але ж нешта неладнае, нешта неправільнае адбываецца ў сённяшнім нашым жыцці. І трэба нешта з гэтым, ну, неяк зрабіць, нешта зварушыць. І не ўсе могуць самі дадумацца да гэтага. Усе шукаюць. І вось у тым ліку гэтай лекцыі «Урбі эт Орбі», гэты цыкл, мы ж і прыдумалі для таго, каб наладзіць сустрэчы людзей, якія, здаецца, могуць штосьці падштурхнуць, сказаць, і тых, хто прагнуць гэта пачуць. Вось яно это. Вось Родас тут і прыгаць. Я цалкам згоден. Далучайцеся да яго. Проста, ну, не ў фармальнай значнасці чагосьці найперш ёсць каштоўнасць гэтага. А у сутнаснай, тое, што мы зараз размаўляем, і, можа быць, мы нават нейкую думку тут разам вынайдзем, важную. У гэтым, па-мойму, сэнс сустрэчы. Ну, добра, тады працягну, калі дазволіце. Можа быць, вы выйдзеце? Яшчэ будзе здымаць Андрэй. Навошта? У нас павінен быць герой, павінен быць адзін, як піша знакамітая парачка пісьменнікаў сённяшняй Украіны. Дык вось, я калісьці, калі прыехаў на Беларусь пасля доўгай вандроўкі, і бачачы наступствы той хвалі, якую вы паднялі, тое пакаленне, да, паднялі ў Беларусі, якой яна стала, я сфармуляваў для сябе наступную думку, што будучыня краіны, нацыі вызначаецца, канешне, культурай, але ж культура гэта не толькі спевы, скокі, і малюнкі, вершы. Да? Будучыню немагчыма праспяваць. Праспяваць можна сапраўды патас, там, можна нешта натхняльнае, там, гімны, оды, хвалебныя там, і так далей. Да? А будучыня вызначаецца тым, што мы пра гэта можам падумаць, афармляючы гэта як у мару, але ж досыць рацыянальную, вызначаную мару, ці праект, праграму і так далей. Таму немагчыма спяваць, толькі спяваць. Гэта можа падняць, узняць, матываваць. А вось працаваць дапамагае і толькі спевы, вось такая, ну, у гэтым сэнсе, вузкім сэнсе культура, толькі дапамагае. Калі няма таго працэсу, якому яна дапамагае, то нічога не адбываецца. І тады культурная тая самая палітыка, да, павінна спалучацца з вось гэтай мастацкай часткай культуры і нешта яшчэ, акрамя гэтага. А вы давно прыйшлі? Ад пачатку. Проста я пра гэта казаў, што майстроўня на масавых святах прырастала народам, пасля чаго ўсё гэта збіралася ў сваім лятучым універсітэце. І гэта было кожныя спеўкі ішлі другім аддзяленнем лекцыі. Я чаму? Я падтрымоўваю пытанне Ірыны Дубянецкай, да? Ну і вось так, спявалі, збіралі, ішлі. Нават пагаджуся, хоць я быў таксама схільны казаць, што незалежнасць, ну, звалілася на Беларусь. Да? Вось прыйшлі, атрымалі незалежнасць, і тут высвятляецца, што няма каму ею скарыстацца. Ну, гэта іншае пытанне, гэта пытанне ўжо палітыкі. Ну, не ведаю, ці палітыкі, але ж вось яно тычыцца якраз паднятай хвалі, да? Хваля паднялася для таго, каб, ну, для таго, каб выхаваць пакаленне, якое ўжо хацела незалежнасці, хацела быць незалежным, але ж не магло, ну, здолець з гэтай незалежнасцю. І лёгка яе аддало. Потым, на працягу шмат якіх гадоў, зноў спявалі, скардзіліся, плакалі. Мастацкі плакалі. Ужо не спявалі. Ну і нават і спяваць ужо скончылі, толькі скардзімся. І зноў скардзімся на тое, што няма каму ўзяць і пацягнуць далей гэту незалежнасць, запусціць зноў нейкія праграмы развіцця, росквіту. Гэта вельмі такое пытанне філасофскага погляду на палітыку. Вот паводле маіх назіранняў, у Беларусі заўсёды быў, ну, ужыву тут такое слово, не ўсім падабаецца, вельмі моцны нацыяналістычны актыў. Але вельмі малалітны. Але заўсёды быў вельмі моцны. Скажам, калі браць вот, краіны Балтыі, там ён быў нават не такі моцны, але ён быў шматлікі. А у нас это, ці то дзякуючы тым бясконцым рэпрэсіям, тым вывазам, расстрэлам і так далей, гэтыя людзі, яны былі заўсёды вельмі моцныя. І зразумела, што, допустим, іх вот, ну, старэйшае пакаленне, іх рашучасці, цвёрдасці хапіла на тое, каб зваяваць там у Верховным Савеце эту незалежнасць, але іх было вельмі мала. Для таго, каб яны распаўсюджвалі свой уплыў на больш шырокі, іх было вельмі мала часу на гэта. А згадайце, што тое балота, якое там сядзела, і актыў адваротнага характару, ён быў і шматлікі, і упарты, і увесь час думаў пра рэванш і вяртанне савецкіх парад. А нашых проста было вельмі мала, хоць яны ўсе былі вот, вельмі цвёрдыя. Ну, адзін з захопнікаў Беларусі, тых, хто увёў тут акупацыйны рэжым на пачатку, я казаў калісьці, што перамагаюць не колькасцю, а ўменнем і разуменнем. Это ў вайне. А таксама і палітыцы. А не на выбарах. Ну, якіх выбараў? Выбараў ужо няма даўно. Тут не пра выбары Мы размова. гаворым якраз перад тым. Дарэчы, у Савецкім Саюзе таксама не было выбараў, да? Доўгі час. І тым не менш, хваля ўзнялася. І менавіта ўся перабудова вымушана была, ну, была вымушаным адказам камуністаў на гэтую узнятую хвалю. Не, без усялякіх выбараў пакуль. Давайце з вамі зробім якую-небудзь станоўчую выснову. Можна пытанне? А ў мяне такое ўражанне, што час сапраўды не рухаецца, а ён замёр ужо даўно, я, как говорится, одного человека. Собралось много, как замануха. Шли на Дубовца, а слухаем Мацкевича. Сяргей, а вот такое пытанне. Калі ты ўяўляеш, чаму за гэтыя гады, ну, скажем, незалежнасці у Беларусі не ўзнікла, не стварылася сістэма грамадзянскай адукацыі? Вот калі ты ўяўляеш, чым, што такое і чаму гэта не стала? Ну, слабовато, уяўляю, скажем. В Беларусі усе гэтыя гады ішло разбурэнне і атамізацыя грамадства такое. Таму любыя грамадскія ініцыятывы, у тым ліку, дарэчы, салідарнасць, у нас выглядаюць вельмі хліпенька на сённяшні момант, таму што сама сістэма людзей адводзіць адзін ад аднога, больш за тры не збірацца. І гэтая формула, людзі ўжо прывыкаюць, што не буду я высоўвацца, не буду ў чымсьці удзельнічаць. Чаму у нас такая страшная сітуацыя з беларускай школай, якая не ініцыюецца магутным вот такім прытокам знізу? Колькі ты прыклад прыводзілі, колькі там з вячоркам сядзелі, неяк лічылі, што колькі ў Магілёве грамадскіх актывістаў. Ну, допустим, там 300. Так? Колькі сярод іх маюць дзяцей перадшкольнага ўзросту? Ну, там 20. У Магілёве няма ніводнай беларускай школы. Ну, апошнім часам нейкі проблеск, там 2 дзіцёнкі нешта ходзяць. А дзе вы ўсе? Куча партый, рухаў, кампаній. Вот грамадскія ініцыятывы. Хоць бы сябе рабіце вот этой беларускай школы, калі вы не можаце атамізаванае насельніцтва мабілізаваць у грамадства. Рабіце сябе. Бярыце сваіх дзетак, рабіце беларускія школы. А это сёння чыста палітычная пытанне. Абсалютна. Беларуская школа. І неясна, што ў этой уладзе большай стрэмкай залазіць. Ці там нейкія вулічныя пратэсты, ці патугі на выбарах, чым стварэнне дзесьці беларускай школы. Бо это абсалютна перспектыўная рэч на заўтра. Можна пытацца. Садовский меня зовут. В руках у меня книжка Позняка, новенькая, «Сессия незалежности», стенограмма. Ну, уже не надо. Ну, але ж апошняя мусіць. Не, не, не. Пасля этого, значит, я отстал. Каб я хотел за Дубовца тогда сказать, чаму у нас вось это вот. Ну, мне здаецца, калі паслухаць, скажем, Валентина Тараса де Акудовича, або спачатку Акудовича, а Тарас яго паўтарае, віна ўсяму беларуская вёска. Вот не Валентина, можа, а Анатоля. Анатоля, конечно, Анатоля, прабач, товарищ Валентин, что я знаю. Это я не то жартую, не то всерьез. Увогуле мы як бы хочам заглыбіцца. Владимир Мацкевич не так хоча все это, якор глубоко пустить. Тут, я мне здаецца, все настолько уже переговорено и настолько все ясно, что пафос увесь, по-моему, як крутануть гэты гадзіннік, і як там усе гэтыя пульсацыі рэгуляваць. Ты ў інтэрв'ю, Сергей, недавно і сёння сказаў, што самае галоўнае, відаць, трэба вот нешта адбывалася, каб нешта ў так званай культуры. Мы ведаем наш ландшафт партыйны, незалежныя наши неўрадавыя арганізацыі, яны атамізаваліся, адны, як Ольга Карач, тамака, На маёй радзіме кажа: «От добра, што яны ўсе паасобку, нешта такое нараджаецца», разумееце. Большасць кажуць, што абы што, раздробленасць дрэнна. Мне здаецца, што палітычная мітусня і вся эта палітычная дзейнасць, яна цяпер, ну, мы ведаем чаму, яна густаватая трохі. Калі мы сталі дэпутатамі Вярхоўнага Савета 12 склікання, вы зараз разумееце, чаму я гавару, і мы пачалі пісаць прэамбулу да Канстытуцыі. Я быў старшыня камісіі па замежных справах, член прэзідыума і аўтаматычна быў член канстытуцыйнай камісіі, і мы пачалі фармуляваць прэамбулу. Нас было, по-моему, там 31 ці 32 чалавекі, 12 кандыдатаў навук сярод нас былі ў апазіцыі БНФ. І мы ведалі, дзякуючы чаму, Майстроўня, Паддашкі, Збюркі, Сумоўе, Конан нябожчык, Хадыка Юра. І мы ўжо ведалі, што такое ВКЛ, мы ведалі статуты, мы ведалі Полацкае княства, мы шмат ужо чаго ведалі. У нас было 360 чалавек у Вярхоўным Савеце, і калі мы пісалі ў прэамбуле, грунтуючыся на традыцыях беларускай дзяржаўнасці, якая, і ўзгадывалі ВКЛ, Полацкая, там Тураўская, далей, чалавек 260 сядзелі, яны ўпершыню гэта чулі. Чаму мы, 32 яшчэ плюс 20 чалавек, ужо гэта ведалі? Таму што былі Паддашкі, была Майстроўня, было Сумоўе, былі ралі, былі канфедэрацыі беларускіх суполак, быў сам выдат, шмат чаго было. І я хачу сказаць, што калі я быў у Рызе на, яшчэ Латвія была, і каля помніка там этой свабоды быў, і калі там былі гэтыя спеўныя всякія фестывалі міжнародныя, мы ўжо з Беларусі прыязджалі, туды ўжо Майстроўня прыязджала. Яны ішлі ад палаца прафсаюзаў да Домскага сабора усе, і нашы прыстроіліся з самаробным бел-чырвона-белым сцягам, а год гэта быў 80, які гэта быў год, не памятаю, нейкі пяты ці можа яшчэ, калі там, Валодзя, ты быў? Апошні раз Калі быў міжнародны фальклорны фестываль яшчэ пры саветах у Рызе, і з'ехалася там 47 Яны раз на краін. 2 гады ладзіліся. Вот гэта быў 80 нейкі сярэдні год. Я хачу сказаць, значыць, ну, відаць, трэба мне свой сумбурны выступ заканчваць. Значыць, зараз трэба вот займацца тым, што робіцца сёння. Але вот, Уладзімір, я думаю, што вы тут прыкладаеце руку да ўсяго гэта, мусіць, больш за іншых, я не ведаю дэталяў. Я пачытаў план Лятучага універсітэта ў інтэрнэце, ён выстаўлены. Я б сказаў, занадта ён разумны. Трэба трошкі дурнейшы план. Я вот, узгадываючы слова, значит, лятучы, я узгадываю польскія лятучыя універсітэты. Яшчэ калі Карскі наш узначаліў Варшаўскі універсітэт, у мяне ёсць успаміны сястры Марыі Складоўскай Кюры, яна напісала, як ён праводзіў там палітыку царскага ўрада наш, які напісаў «Беларусы», томнік, мы яго вельмі шануем. І як, ну добра, пошли лірычнае адступленне. Значит, лятучы універсітэт — гэта нешта трошкі, канешне ж, разумнае, але разумнае, выкладзенае папулярна і прывязанае да актуальнасці. Апошні сказ. У нас ёсць Рада інтэлігенцыі, я член яе. Нядаўна мы збіраліся, дзён 5 таму назад, напісалі чарговую адазву. Адазвы ўсе пішуць, ніхто іх ужо не чытае, хоць іх публікуюць. Я кажу: «Давайце мы, словамі Дубаўца, запусцім нейкі гадзіннік. Давайце некага абальём бензінам, падпалім. Ці давайце, кажу, па 100 даляраў скінемся, складзём спіс на 150 чалавек, звернемся да літоўскай амбасады, нам даюць бясплатныя візы, да Вільні набяром грошы, паедзем 300 чалавек, зноў нас пусцяць у палац прафсаюзаў, цяпер ужо Рэспублікі Літувы, і зробім мы там пашырны з'езд інтэлігенцыі». Мяркуючы, што інтэлігент не толькі высакалобы, як Мацкевіч, там філосаф адукаваны, а проста чалавек, які, я фармулюю, што такое інтэлігент. Гэта ж можна зрабіць. Сяргей, давайце дамовімся. Значыць, складаем спіс. 150 для пачатку заяўка на бясплатныя візы ў Літву. Па 100 даляраў, хто колькі можа, па 100 тысяч, па 50, складаемся, едзем і пачынаем круціць гадзіннік. Так, як было ў 1970, калі там з'езд БНФ першы быў, мы ездзілі. З'езд 88. Ну вот. Так что вот, ну, можно уже закрывать посяджэнне, я все сказал. Таццяна Абдалашка. Я вот толькі скажу, ведаеце, слухаю я вас, паважаныя спадары, і думаю, што мы за ўсё хацім трапіць у тую ж раку. Да? Вось я разумею, які быў выбух, і як гэта было добра, тое, што адбылося, так? Але зараз, ну, іншая ж сітуацыя. І тое, што, ну, ось я, разважаючы, думаю, што ось тады было, ну, напэўна, надзвычай актуальна і вельмі трапна звярнуцца да вось традыцыйнай культуры, да народнай культуры, да гэтых спеваў. Гэта магло ўзняць, зрабіць гэту ўздымку. Але, ну, напэўна, сёння, можа, трэба не сферу культуры, а не нешта іншае рабіць, каб зрабіць уздым на іншым узроўні. А мы ўсё это хотим зрабіць тое самае, каб адбылося адразу тое самае зноў. Вось, не ведаю. Хто это кажа? Спадар, ну, вы кажаце, давайте поедем, зробім, ну, а да Нет, інтэлігенцыі, мы яна заявку што? спачатку напишем, а ты А. заявите сход, это уже калі не пустят, тогда. Я все-таки Сергей. Ці, на ваш погляд, ці ёсць нейкі, ну, да чаго сёння, менавіта сёння трэба звярнуцца, каб вось гэтую хвалю распачаць зноў? Да таго самага. Да таго самага, думаеце? Таму што Двойчы ў адну раку? Што Купаллі, што народныя спевы, яны спяваюцца тысячамі гадоў, яны прамаўляюць не да мазгоў чалавека, а да яго проста ментальнасці, да яго нейкай задняй памяці, якая даўно забітая этой прапагандай, яна раптам адгукнецца на нейкія гукі. У нас людзі не пяюць. І гэта што, наш выключны шлях нейкі? Все пяюць, мы не пяем. Палякі пяюць, літоўцы пяюць, там чэхі пяюць, все пяюць. Мы не пяем. Чаму у нас з дзяцінства не перасталі дзяцей вучыць у школах спеваў? Што за абсурд? Хай яны хоць там «Карусель багаты быў» спяваюць, хоць што, але разам спяваць, это і ёсць будаваць грамадства, это касаваць всю эту атамізацыю. Заўтра яны іншыя песні заспяваюць. Але это велізарная рэч, калі маленькіх дзяцей вучаць разам спяваць. Это просто космос. Нічога побач з гэтым не стаяла. Это мы не вынайдзем ровар, мы нічым не заменім Бога. Это ёсць да нас спрадвеку, і гэта і будзе заўсёды. Тады не зразумела. І нашых людзей Выбух быў, а потым куды ўсё дзелася? Таму што адбылася вот эта рэсаветызацыя на працягу доўгага часу, атамізацыя грамадства. В школах перасталі вучыць дзяцей спевам. Не, вы смяецеся, это тыя дробненькія рэчы, якія нехта спецыяльна робіць. Вот робіць жа, сядзіць і робіць. Вот навошта, вот чым замінае? А якая зараз у этой сферы адукацыі, мне расказаў швагра мой, які там працуе, вот, спеўны, як іх там просто вядуць это все до развалу всей этой адукацыі. Те ў спецыяльных музычных школах бясконца навязваюць нейкія новыя там парадкі з міністэрства, бюракраты. Настаўнікі сядзяць просто вочы на лоб. І немагчыма не працаваць, нічога не падладзіць. Не, вот вы смяецеся, але супольныя спевы побач нічого не паставіш. Для нацыі, для мабілізацыі людзей нічого не стаяла. Не трэба там мазы з манціроўкамі, не трэба нічога. Просто калі людзі разам пяюць, яны здольныя на ўсё. Яны дэманструюць сваю прыроду, сваю прыродную спецыфіку як нацыя, што мы цалкам гатовыя да выжывання, да абароны сябе, сваіх правоў і так далей, далей, далей. Можна про это казаць у мікрафон, по адным выходзіць, но это не верыць. А калі людзі пяюць, хай хто не баяцца, правильно? Сергей, закранете пытанне вот маралі. Вот мы сёння, чым адрозніваецца сённяшняя сітуацыя ад той? Мы сёння прывыклі да хамства, да прыніжэння святыняў, да публічнай маны і лжы, падтасовак. Чакайце, давайте. Не, так вы разумееце? За тое, што мы зараз трошкі Мне здаецца, не, так, А я хацела яшчэ да таго, што Таццяна, да? Я ўсё згадала ваша інтэрв'ю, спадар Сергей, і напрыканцы. Вы кажаце даволі такія жорсткія словы, што мы згубілі сваю незалежнасць, але большасць людзей гэтага не ўсведамляе. І вы кажаце дзве рэчы, якія павінны быць. Мы павінны ўсвядоміць, да, сённяшні стан. Ну і потым, канешне, кажаце, як выйсці з гэтага: беларуская мова, беларуская культура. Але ж. Усвядамленне стану не дасягаецца толькі праз мову, спеўкі і культуру. Вось што вы мелі на ўвазе, калі казалі, што трэба усвядоміць гэты стан, як вы сябе гэта вось уяўлялі, калі вось інтэрв'ю такія? Гэта я казаў канкрэтна Глебу Лабазенку, што ён павінен усвядоміць гэты стан. Ну, ці мы самі. Калі нехта залучыцца, welcome. Тут няма праблем. Добра, пачакайце. Владимир Васильевич, Ну, я хацеў бы падтрымаць і працягнуць думку Сергея пра спевы, бо шмат пра гэта таксама і думаў, і пісаў. Вось па той самай Латвіі, да, калі з 19 стагоддзя у краінах Прыбалтыкі пачаліся вось гэтыя хары, да, і збіралі яны усе прыходы з усіх царквоў, збіраліся людзі і рэгіянальна, потым яшчэ і ўся Латвія, усе латышы ведалі адны і тыя ж песні. Сёння людзі таксама не могуць не спяваць і спяваюць, але ж спяваюць іншыя песні. А калі мы збіраемся разам, беларусы, то вельмі цяжка ўзгадаць, ну ці, скажем так, знайсці тую песню, якую ведаюць усе. Бо сапраўды гэтыя песні ідуць з дзяцінства. Калі вывучылі у дзяцінстве раней, то і памятаюць. І грамадзянская адукацыя, пра якую Абразцоў тут пытаўся, вось у канцэпцыі грамадзянскай адукацыі, якая ёсць у Беларусі падрыхтаваная, і яна таксама падрыхтаваная для вельмі маленькіх дзетак, і там все пачынаецца вось менавіта з гэтых рэчаў. Грамадзянства пачынаецца з таго, што пяюць малыя дзеці пра сваю радзіму. І калі яны не спяваюць гэтага, потым все цяжэй і цяжэй дарослым гэта давесці. Там уже ўсё прапускаецца праз рацыю, да? А сэрца выхоўваецца вось ад самого пачатку. Таму позна чалавеку, скажем, на апошніх курсах універсітэта, да, пачынаць апеляваць да яго там эмоцыю і так далей, калі яны не выхаваны. Выхаванне вось пачуццяў пачынаецца ад самого пачатку. А далей Сергей сказаў вельмі важную рэч. І вось мне хацелася б, каб мы на гэта усе звярнулі ўвагу. Ён сказаў, і камусьці ж патрэбна, і наўмысна робіцца, каб нашы дзеткі не спявалі. У дзіцячым садочку і ў першых класах пачатковай школы не спявалі адны і тыя ж песні, тым больш беларускія песні. І вось глядзіце, камусьці гэта патрэбна, і той, хто гэта робіць наўмысна, ён праводзіць тую самую акупацыйную культурную палітыку. І зноў, калі такая палітыка праводзіцца кімсьці, чым мы можам адказаць? Па-першае, мы можам адказаць, конечно, спяваючы, бо спяваючы хор вельмі цяжка заткнуць. Аднаго спевака можна, а вялікі хор цяжка. Можам адказваць так, але ж акрамя гэтага мы павінны адказаць тым, што супрацьпаставім гэтай культурнай палітыцы, якая не агучваецца, пра якую не пішуць у газетах, а якую ведае невялічкая колькасць людзей, якія могуць гэта праводзіць. І нам патрэбна больш моцная палітыка культурная, якая улічвае ў тым ліку гэтыя дзеянні і можа знайсці тое, што перапыніць тую каланіальную культурную палітыку. Гэта палітыка, а не спевы. Спяваць трэба, але ж акрамя гэтага трэба яшчэ і нешта мець прапрацаванае, тое, над чым можна сказаць на вельмі, ну, я б сказаў так, не ў маральным сэнсе, а ў тэхнічным сэнсе, выдатную палітыку каланізатарскага савецкага кшталту. Можно пытанне? Скажите, пожалуйста, Сергей, вы хотя бы раз в городе Будславе на фесте Будславской иконы Божьей Матери были и слухали ли вы там десятитысячный хор моладзі, які спявае на беларускай мове псалмы? И были ли вы хотя бы раз в нашем Минском Петропавловском соборе, калі у церкви спявае хор на беларускай мове у православной церкви вот эти вот тоже псалмы? Ці слухали вы хоть раз их? Не траплялася. Яшчэ пытанне, калі ласка. Так, калі ласка, ласка. Толькі Валер Бугаков в своей знаменитой книге «История белорусского национализма» Назву Беларусь назвал ноу-хау царизма. То есть это ноу-хау, вы знаете, что такое, что без ноу-хау процесс не рубится, машина не працуе. Далее он назвал ее слабой, то есть не здатной выхоўваць патриота. И сказал, что эту назву пихали нам царские чиновники, поэтому народ ее не воспринимал. Значит, такая преамбула. Теперь вся краіна наша заставлена плакатами и бигбордами «Я Беларусь». Что это означает? При том, что национальная культура задушена, а плакаты стоят «Я Беларусь». То есть эти плакаты оставлены не выпадкова. Видать, идеологи Москвы подсказали Лукашенко, что пока будут стоять, пока наш народ будет отчувать себя беленькими русскими, это однозначно унизительно для нас. Мы другосортные русские получаемся. В истории нема таких назв наций, чтобы они были там розовые англичане, коричневые французы, особенно в Латинской Америке, там тоже пануют испанские, французские, португальские, но таких назв нема. То есть приставка белая однозначно говорит, что мы второсортные русские. Теперь глядите. Значит, Москва это прекрасно понимает и дает установку. Лукашенко, ставь плакаты, пока наш народ будет отчувать себя белыми русскими, наше панование Москвы здесь будет бесконечным, а вашей владе ничего не угрожает. На протяжении всей истории нашей заўсёды были противники этой нации. В начале 20 века шляхта наша адмовілася лічыцца белорусскими, они переписались на поляки, их потом, правда, знішчылі. Значит, на эмиграции после Второй мировой войны были бойки между прыхільнікамі назвы Беларусь и Кривия. Вот. В наше время уже, когда, ну, теперешний час, спотребился этот Микола Ермолович, чтобы вновь раскопать, что мы литвины. То есть настолько забыли все, что уже потребовался Ермолович. Теперь смотрите, наша оппозиция кричит... Паўхвілінкі яшчэ ў вас, добра? А? Паўхвілінкі. А, ну, как вы оцениваете сочетание бигбордов «Я Беларусь» и одночасовое задушение полностью нашей национальной культуры? Что это значит? Для чего власти эти ставят плакаты? Ну вы ж самі патлумачылі, для чаго, і я з вамі цалкам згодны. Іншая рэч, што нам рабіць? Отмовляться от назвы Беларусь. І што? И что, и поднимать народ с колен? Якім чынам? Таким Эй, народ! Да, таким чином, что они не второсортные беленькие русские, а они нечто совсем меньшее. Ну, давайце выйдзем зараз у Гэта двор. як паміж малдаванцамі і румынамі, што адна краіна, а які ў нас язык, адні кажуць, што гэта язык раманскі, другія кажуць, што гэта язык малдоўскі, і на гэтай глебе ідзе бойка нейкая лінгвістычна-палітычная. Ну, таксама ліцвіны, крывічы, беларусы, радзімічы, а як Лукашенко должен мянушку электорату якую дать? Мы расейцы, или мы расейцы першы сорт, як ён казаў, да, якасці, да. То есть, а куды ему было подеться, что некая демонизация этого уже мелких бесов пошла. Бачыце, змену назвы краіны нацыі можна зрабіць або на дзяржаўным узроўні, або праз такую каласальную адукацыйную асветніцкую працу, можа быць. Ну, теперь как раз нема чего рабіць после поразки 2010 года. Как раз этим и трэба заняться, поднять народ, иначе наша оппозиция ничего не зробіць. Ни Мацкевич ничего не зробіць с этой платформой. Через 2 года все то же самое будет. Нас рэлігіі пазбавілі. Я так разумею, што Рэлігію. Калі ласка. Пачакайце, тут было пытанне. Просто был такі Уладзімір Верберов, историк ліцвіны. Дзякуючы ліцвінам, вот этому гурту, мы стали больше ведаць, что мы ліцвіны, оказывается. Вот был Сокол-Боюш у вас. Где он теперь? Где теперь те люди, Берберов, которые могли, вот вы сказали про песни, про все это, их трэба тоже шукаць. Каб яны пачыналі что-то. Это мне одна частка пытання, яшчэ одно пытанне. Спадар Эриксон недавно сказал, что мы не оппозиция, а мы диссиденты. Як вы лічыце, тады, калі вы пачыналі, вы былі дысідэнтамі, сябе адчувалі? Я вось цяпер адчуваю сябе дысідэнтам. Як вот мы тут сядзячыя, мы на самой справе Маленькая купка дысідэнтаў. Ну, можа, з гэтага што-то будзе, як вы лічыце? Як заўсёды, з любой купкі дысідэнтаў што-небудзь будзе. Гэта факт. І яшчэ першае пытанне. А дзе Уладзімір Бербераў, я, на жаль, не ведаю, а Сокал Вояж жыве ў Злучаных Штатах Амерыкі. А я не лічу, што ім трэба яшчэ раз уступаць у тую ж раку, а дзе новыя людзі? Дзе? І хутчэй за ўсё гэтыя людзі з'явяцца сярод моладзі і, дарэчы, нешта такое і ёсць. У мяне ёсць знаёмыя людзі, там, 20-гадовыя, якія займаюцца аднаўленнем практычна таго самага, народных спеваў, там, строяў і так далей. Гэта ўсё недзе ёсць. Ну, безумоўна, яна ж у тым ліку і для таго пісалася. Ну, вось у мяне акурат пытанне пра моладзь. Вы сказалі, што вы заўважаеце, што моладзь сёння робіць тыя ж адкрыцці, якія вы зрабілі там 20 год таму, 15 год таму. Як вы мяркуеце, чаму? Гэта моладзь такая саманадзейная, хоча вынесці, ну, на новы ровар. Ці гэта старэйшая інтэлігенцыя замкнулася ў сваім коле, ці проста аб'ектыўна мала каналаў камунікацыі? Я казаў пра больш вузкую рэч, я казаў пра публікацыі, пра матэрыялы, якія набываюць зноў сваю актуальнасць праз нейкі час. І то, пра што вы кажаце, оно тлумачыцца проста, калі чалавек не гатовы ў сваёй прафесіі. Ён, калі ты ідзеш там пісаць вот пра Уладзіміра Содаля, якому 75, ты павінен прачытаць пра Уладзіміра Содаля ўсё, што пра яго напісана ўвогуле, у прыродзе, калі ты хочаш займацца гэтай тэмай. І так з любой тэмай. Тое самае, а ў нас прыходзяць вот, у літаратуры, робяць адкрыцці такія, што проста валасы дыбаром становяцца. Это падаецца ледзь не як паўнавуковыя нейкія публікацыі. Для гэтага нормально. А вы такую сітуацыю вот, ну, не бачыце, можа быць, у грамадскай дзейнасці крышку падобнай? Ну, у грамадскай дзейнасці яна ж сапраўды, як Ірына казала, усё ў цыклічнасці адбываецца, прыходзіць новае пакаленне, ясна, што яму трэба шышак набіць і так далей. Ну, это ўсё нармальны працэс. Москва чекать не будет. Пачакайце, першае пытанне, а потым. Ну, паколькі рэч зайшла пра моладзь, так, я хацеў бы ад лица моладзі, ну, крыху сказаць. Ну, дзякуй, першае, што вы зараз тут сёння, дзякуй за тое, што, ну, я магу падзяліцца сваімі такімі фрагментарнымі, імпрэсіяністычнымі крыху уражаннямі. Вось я падрыхтаваў такую, ну, крыху... Добра. Завецца апавяданне Рыгор. Завецца «Матуліна свабода». Паслухайце, калі ласка. Модна стала цяпер сярод нашай шматпакутнай моладзі імкнуцца да сапраўднай еўрапейскай свабоды. Каб вырвацца на вольныя еўразвязаўскія прасторы да тлустых стыпендыяльных праграмаў, даводзіцца пісаць шматлікія аднатыпныя матывацыйныя лісты пра дэмакратыю, правы чалавека, экалогію. Але звычайна 18-20гадовы юнак матываваны на што заўгодна, але не на тое, чаго б хацелася грантадаўцу. Бо смак сапраўднай свабоды і дэмакратыі пачынаеш адчуваць толькі калі ўжо пакаштаваў суп з флякамі ў цярэспальскім кафе, ды неаднаразова вымак пад дажджом у чаргах за польскім шэнгенам. Адным словам, пустая, бессэнсоўная псеўдадэмакратычная рыторыка – вось на што ў асноўным здольна наша генерацыя ў сваіх CV ды Motivation Letters. І менавіта з такім цяжарам ідэалагічнай флуктуацыі за плячыма мы з'язджаем з Беларусі. Бязлітасны і бессэнсоўны брэйн-дрэйн па-беларуску. Моладзь прэч адсюль, прэч ад таго, што Сяргей заве жыццём у спыненым часе. І чым далей на захад, тым лепш. Але як жа быць з тым, каму ў спыненым часе лёсам наканавана застацца назаўсёды? Я хачу расказаць пра такога чалавека, я хачу расказаць пра сваю матулю, пра тую, якая ляжа ў гэтую зямлю на прыгорку, абнесеную ржавай металічнай сеткай рабіцай, пад перакручанымі соснамі, побач са сваімі бацькамі. Іх магілы там, адразу за полем, іх бачна праз вокны нашай хаты. Мая матуля ў свой час даязджала з майго горада да Вільні хутчэй, чым я цяпер даязджаю адтуль да Менску. Адлегласці тады вымяраліся звычайнымі геаграфічнымі кіламетрамі, а не узроўнем палітычнай супярэчнасці. Ёй жа хутка 60. І ў размовах са мною яна, як і іншыя працоўныя пенсіянеры, напружана спасылаецца на чуткі, што іх вось-вось абавяжуць сысці з працы, і нам прыйдзецца жыць на адну пенсію. Кожнае 24 сакавіка яна тэлефануе мне з заклікам быць паасцярожней там, у Менску. Ці яшчэ яна абураецца наконт бязглуздых чэргаў па сацыяльнае малако і ўвязваецца ў перадвыбарныя палітычныя спрэчкі з калегамі ў дзіцячым садку. Дык вось, маці пакуль трымаецца за працу прыбіральшчыцы ў дзіцячым садку. Яна абрала такое працоўнае месца, каб не адыходзіць далёка ад уласнай хаты, не адрывацца ад уласнай гаспадаркі, дзе яе заўсёды чакае другая працоўная змена. Пасля смерці бацькоў ёй дасталася хатачка, якая раней была сараем для жывёлы, а потым туды перасяліліся дзед з бабкай, аддаўшы сваё асноўнае жытло малодшаму сыну. Усходняя ўскраіна майго гораду, у адрозненне ад заходняй, не прырастае новымі цаглянымі катэджамі. Яна павольна вымірае. І да нашай хаткі ўжо падступае сасновы гушчар, а на крынічцы, што цячэ непадалёк, бабры збудавалі плаціну. Маці трымае ў хаце шмат раслін. Увогуле здаецца, што там жыве толькі яна і яе кветкі. А яшчэ там стаяць ажно тры лядоўні, забітыя садавінай і гароднінай, якая будзе ўсю зіму прыязджаць да мяне ў клетчатых гастарбайцерскіх баулах. Добра. Менавіта тут месціцца аазіс матулінай свабоды. Калі я дома, я кожную раніцу прачынаюся ад цёплага адчування матуліных клапот. Яна пачынае гатаваць ежу, збірацца на працу. І роўна ў 7 гадзін адбываецца маленькі цуд. І стары савецкі транзістар пачынае вяшчанне. І ягоная бліскучая алюмініевая паверхня пачынае нагадваць мне металічны дэкор фасаду Радыё Свабода ў Празе. Гэта дзіўнае пачуццё нельга параўнаць ні з чым. Глушылка магічна трансфармуе галасы вядучых і, змяшаўшыся з пахам хатняй ежы ды адчуваннем матулінага клопату, свабода пачынае гучаць так праўдзіва і прыцягальна, быццам, як у дзяцінстве, непахісная вера ў будучыню зноў узнікае паміж мной і маёй матуляй. І гадзіннік ад 7 раніцы зноў пачынае ісці. І моя матуля выходзіць кожны дзень з дому праз поле, залітае сонцем, насустрач новаму дню з адчуваннем сапраўднай свабоды. Дзякуй вялікі. Это был початок мастацкой части. Вы закликали, да, до спевок, да, до творчости. Ну, мне просто хотелось бы сказать еще раз великий дзякуй за то, что вы робите, и дякую всем. Дякую. А там было пытанне, калі ласка, Христина. Спадар Сергей, кого вы лічыце пераемнікам майстроўні сёння? Цяжка адказаць на гэта пытанне. Чаму цяжка? Няма пераемнікаў? Я ведаю асобных людзей, у якіх ёсць нейкія калектывы, але яны настолькі глыбока унік у гэтую сітуацыю. А так, каб рабілі, скажем, для ўсяго Менска свята гукання вясны, такіх я не заўважаў. Ну, хоть увязан. Гуканне весны до хера, а извините меня за такое резкое. А культуры настоящей нет. Потому что та майстерна, которая была, да, это прекрасная книга по истории. По истории вот, белорусской культуры того времени, когда начало формироваться национальное самосознание, точнее, оно начало из-под удар советской, так сказать, действительности и того остановившегося времени. Но крутиться все время в одном и том же колесе, как крутится нынешняя, так сказать, белорусская культура, на тех же самых фольклорных основаниях, гуканье весны и прочее, на тех же самых ностальгиях по деревне, нам сейчас как воздух нужна городская культура, которая будет развиваться, безусловно, должна развиваться философия, прежде всего. Философия – это ядро культуры. А вы по-прежнему все занимаетесь тем, что постоянно воспроизводите одни и те же сюжеты. значит, в центре которых «бо я мужик, дурный мужик». Так культура не делается. Нам нужна настоящая элита, которая могла бы действительно создавать элитарную культуру. Тогда и недаром говорит крупнейший английский философ истории Арнольд Тойнби о том, что именно элита формирует нацию. А вы пытаетесь в своей культурной деятельности опуститься до уровня мужика. Вот в этом корень всех зол. Простите меня. Зараз не існує. Вот именно, колхозник есть. Чакайце. Может быть, спадар Сяргей, вы читали сказать? Народ от секрет интеллигенции. Вот и все. Вся загадка. Няма слова, адны думкі. Сергей, ну говорите, что ты его... Просто, ну, я могу вот таких концептов наговорить. Модерновых творов, что ногу сломает. Вы же со словниками читать не разбираетесь. Взять с неба, обвинуватить у всех вас, что вы все снова в лапцях пришли. Что там такое? Нам элита треба. Ну и что вот этим вашим закликом вы чего досягнули? Мы закликаем быть мужиком. Где мы закликаем быть мужиком? Где кто-нибудь из присутных закликал быть мужиком? Я вам приведу 100 прикладов, где все присутные кликали, что треба быть элитой, у дужках поводле той. И что вы выступили, кого вы в чем обвиноватили? Что вы пропоновали? Ну, вот я не разумею, який сенс займать час. Я объясню, простите меня. Вот здесь сидит господин Садовский, который, значит, написал в РХ статью, где объявил ворогом белорусщины Анатолия Тараса, который пишет прекраснейшие исторические произведения, прекраснейшие исторические произведения. Но на русском языке. Тараса мы абмяркуем гэта пытанне. Добра? Потому что так мы зараз располземся, нельзя понимаете, одной книжки абмяркоўваць. Понимаете, в чем дело? Вот наша эта белорусская часть элиты превратилась в своеобразную каску, которая не, все время, на какую эту вечерину не придешь, везде одно и то же, никаких дискуссий, только, значит, Михась хвалит Антося за то, что Антось хвалит Михась. Понимаете? И это стало уже... Михаси з Антосем не хвалить. Я разумею, что не будет отказу на вашу запитання, тому що просто не бачу сенсу в этом. Калі ласка, еще пару питань, и мы... Да. Я хочу сказать, что вот этому господину, вот нас, так, и Мацкевичу, вот мой узрост, вы бачите, вот моя сяброка, нас собрал Алексей Галич, Алексей Фролов, который кончил консерваторию, который отличный музыкант, классика авангарде, и мы учили песни белорусские, и, на разную такую тематику. Шкода, что не все ведали нотную грамоту. И коли еще добавить, вот Каменица была. Такая цудоўная тоже была атмосфера. Собрались и танцевали, и спевали. Просто сами мы один другого ведаем. Вот Глушко там и нас, и с маленькими детками. И учора так само, вот мои сяброкі сидят, в Национальной библиотеке была презентация Библии Скорины. Тоже собрались люди необыяковые, но вас я там не бачу. Потому что мне надоело одно и то же. Дякую, калі ласка, питання. Я прошу уважливо, питання. Нет, вы не разумели, он правильно говорит. Янка Купала, чтобы выжить, стал писать о гнилых хатках. Добре, мы закончили питання. Калі ласка, еще есть пару питань. До сих пор. Вот и все. Так. Мы с него создать самое, что майстром стала стружком незалежности. А если, когда читаешь книгу, то там шмат удзельнікаў говорят, что об этом не думали и не могли там, что час такі цяжкі быў. Можете сказать, пожалуйста, калі вось Настаў, ну, час, калі, ну, змена не толькі ў культуры майстроў могла здзейсніць, але і палітычнай сістэме. Тому што, ну, спачатку культура ўсё ж такі прыходзіла, а потым ужо. Там ёсць гутарка з Сержуком Сокалам Воюшам, які ўсё пра гэта гаворыць. Ён гаворыць, што ядро майстроўні думала пра гэта яшчэ да стварэння майстроўні. Іншая рэч, што калі збіралася 100 чалавек, і каб яны ўсе абмяркоўвалі незалежнасць і палітыку, это было просто небяспечна. Таму важна было, каб людзей стала болей, але то, што яны все без выключэння маюць незалежніцкае перакананне, это таксама факт. Ласка, Лена Танкачева. Господин Борис, я бы вас все-таки хотела попробовать сейчас, может, эгоистично вернуть к формату городу и миру. И вопрос мой задать следующий. Что все-таки майстроўні городу и миру, словами Сергея Дворца, такие должны быть? Я самый конец, до меня не доляцел, тут товарищ еще пробачьте. Словами Дубовца Сергея, что майстроўня все-таки должна была сказать городу и миру? Что сказать? Ну, она и сказала, она... Ну, вот что все-таки городу и миру основное в понимании Сергея Дубовца? Город и мир, Сергей Дубовец, майстроўня это или майстроўня это... Это такие треба под конец. Это такое пытанне. Это у меня вот такой эгоистичный вопрос. Яна сказала, что калі ты хочаш быць свабодны, ты найперш павінен усвядоміць, хто ты такі. Не можа быць свабодным нішто. Ты павінен стварыцца, і тады ты можаш ваяваць за свае права. Начать с себя. Мне таксама будзе пытанне, буду апеляваць да матэрыялаў кнігі пра майстроўню. Вось, калі чытаеш, то там заўважаюць дзве такія пазіцыі. Першая пазіцыя гэта таго, хто апавядае некую гісторыю, сваю біяграфію, свой удзел у майстроўні. А другая аўтарская пазіцыя ваша, дзе вы свае каментары даеце да гэтага. І вось гэтыя каментары, яны такія цудоўныя тым, што вы вось тыя факты асобных біяграфій людзей уводзіце ў больш шырокі кантэкст культурны, і вы іх неяк паміж сабой вось гэтай взаимосувязі выбудоўваеце. І, ну, так збіраеце гэтую культуру вось у адну. Да? І часам некаторыя факты, якія ты ведаў як асобныя, яны сапраўды вось становяцца відавочным, што гэта ўзаемазвязана паміж сабой. І я вось, калі, ну, гэта ў кантэксце кнігі. А калі ішла на гэту лекцыю, я так падумала, а цікава вось у сённяшнім кантэксце культуры. Вы як сябе пачуваеце, як сябе ўсведамляеце сваю ролю і месца? Вось ваша асабістая. Ну, я не ведаю, гэта хай людзі скажуць. Не-не, ну... Тут ёсць адрозная справа. Рэч у тым, што я взяўся за гэтую кнігу толькі пасля таго, як выразна адчуў, што майстроўня стала гісторыяй. Это значит, про это можно писать, разважаць, не боючыся кудысьці в ацэнках залезці не туды, так як мы пра сучаснікаў можам нагаварыць бочку арыштантаў, а завтра окажется, что чалавек трансфармаваўся ў нешта іншае. Вот, скажем, наступнае аб'яднанне Талака, Тутэйшы, пра іх няма пакуль што кніг, бо яны яшчэ не сталі гісторыяй. Бо яны былі прадуктам майстроўні, а прадуктам іх, ну, в нейкім сэнсе была ўжо незалежнасць Беларусі, якая зараз вот у нас так гайдаецца туды-сюды. Таму у іх місія яшчэ не скончаная. Ну, может быть, не зусім пра тое, што сталася, а может быть, пра сучаснае. Вось вы казалі пра тое, што нешта адбываецца, ёсць нейкія рухі, ёсць нейкія згуртаванні, штосьці яшчэ. Можа быць, гэта не бачыцца як нейкае развіццё, як нейкае цэльнае нешта, таму што няма таго, хто б гэта збіраў у кантэксце сучаснай культуры. І вось я адресую вам менавіта, ці бачылі б вы сваё месца менавіта такім, вось, хто б Гэта збіраў усё ў адно. Не, ну чаму, ёсць всякие даведнікі, хто ёсць хто ў Беларусі. Ну, нешта ж такое ёсць. Просто калі збіраць дзеянні, рухі, то гэта ўжо арганізацыйна. Это трэба сабраць усе ініцыятывы, рухі. Вот этим хай Мацкевич займаецца, у яго найлепш. Тады і дадзім слова Владимиру Мацкевичу, может быть, на такую рефлексию. Я хацеў уже цалкам да таго, што адбылося, зараз апеляваць, калі Да? даеш мне слова, то я туды Я менавіта для гэтага і даю. Добра, дзякую. Ведаеце, я думаю, што летучы універсітэт, якім зараз на фоне бренда якога, намаляванага адным з удзельнікаў майстроўні, сядзіць Сергей Дубавец і нешта нам распавядае, вось гэты летучы універсітэт стаўся магчымым, таму што калісьці была майстроўня. Не было б майстроўні, не было б талакі, не было б талакі, не было б БНФ, не было б БНФ, не было б незалежнасці, не было б незалежнасці, не было б і таго, чым мы сёння з'яўляемся. Я правильно разважаю? Ну, напэўна, да. І, дарэчы, не было б Льва Крывіцкага у тыя ж самыя часы з гэтым ліберальным клубам і дэмакратамі, якія збіраліся тады, здаецца, ў доме кіно. Я не быў тады ў Беларусі, да, але ж тады чырвонага касцёлу не было, быў дом кіно, і там былі іншыя, да, з іншымі памкненнямі трохі, з іншым патасам, з іншымі падыходамі. І калі б не было іх, то не было б таксама таго, што мы сёння маем як летучы універсітэт, бо са спелаў, скокаў і танцаў універсітэт не пабудуеш. І вось сёння мы тут адкрылі новы сезон цыклу лекцыяў Урбі эт Орбі. А я, як правильно сказаў Петр Садоўскі, маю пэўны ўплыў на тое, што тут адбываецца. І, як шмат хто ведае, калі ўжо я ўцемяшыў нешта сабе ў галаву, то я гэтага даб'юся. Ну, напрыклад, паслухаўшы тое, што сёння абмяркоўваецца і як яно абмяркоўваецца, ставячыся з павагай да шмат каго з выступоўцаў сёння і тых, хто задаваў пытанні, я думаю, а можа закрыць гэты цыкл адразу. Вось сёння была першая лекцыя цыклу Урбі эт Орбі і хопіць. Бо гэта не лекцыя. Гэта не універсітэцкая лекцыя. І гэта не размова чалавека, ну, я б сказаў, культурнага дзеяча, які мае вагу, аўтарытэт, магчымасці уплыву на культурны працэс, з тымі, хто можа яго пачуць і з кім адбываецца вось тое напружанне ў камунікацыі, ў дыялогу, якое мае плён, з якога можа нешта пачацца, да? З якога пачнуць круціцца тыя стрэлкі на гадзінніку, якія сёння застылі, ці калі і рухаюцца, то нашага парога успрымання не хапае для таго, каб заўважыць гэты рух. І вось я хацеў бы з вамі параіцца, калі закрыць гэтыя лекцыі, што мы згубім гэты цыкл? Бо, ведаеце, паважаныя спадары, я добра ведаю Алексея Фролова. Вельмі любіў той самы класік авангард, калі яны гралі і віленскі сшытак, полацкі сшытак, і старажытную музыку. А? І сам у царкве Алексея Фролова вучыў псалмы, гімны і магутны Божы і ўсё астатняе. Але ж мы тут не ў царкве, мы ж тут у летучым універсітэце. І напэўна, як казала моя маці заўсёды, да, калі я рабіў нешта не тое, яна кажа: блин, ты як у касцеле, так і ў пасцелі. Ну не трэба ў касцел. Не трэба ў касцёл хадзіць з правіламі жыцця ў пасцелю. Ну і ў пасцель, адпаведна. Класціся. Так давайте так, ставіцца, я не зразумеў. Псалмы, а вот тыя спевы, калі на нас ішоў АМОН, мы спявалі, і яны расступаліся. Конечно, я разумею. Але ж, калі мы прыходзім на лекцыю, як на лекцыю ў летучы універсітэт, мы прыйшлі не на плошчу. І тое, што... Ну, вы свои выказали, Не, вы не разумееце. Я с вами раюся. Я с вами раюся. А мне уже было за 60, калі мы стали спевать. Я з вами раюся. І, слухаючы вас, я выпрацоўваю рашэнне закрыць на гэтай першай спробе лекцыі Урбі эт Орбі, бо гэта не плошча. Гэта не гурток па спевах. Гэта не вечарына сяброўская. Так, гэта адкрытыя лекцыі. Гэта адкрытыя лекцыі, як магчымасць людзям, якія не народ, а эліта, прыйсці і сказаць штосьці людзям, самым розным людзям. І тым, хто ходзіць на плошчу, і тым, хто на плошчу не ходзіць, а сядзіць у кабінетах навуковых і выпрацоўвае нейкія адкрыцці, якія, можа быць, праславяць Беларусь заўтра ці ў будучыні. Бо ў іншых месцах ім цяжка сустрэцца гэтым людзям. І вось прыходзяць людзі, прадстаўнікі эліты, якія, як мы думаем, маюць што сказаць гораду і свету, нам з вами усім, то і ставіцца да гэтага трэба менавіта так. А калі мы прыходзім, блытаючы ўсе прасторы, не зважаючы на тыя нормы і нормы і правілы, якія рэгулююць паводзіны людзей у універсітэтах адным чынам, у касцёлах другім чынам, на плошчах трэцім чынам, на сяброўскіх вечарынах і танцах чацвёртым чынам і так далей. Мы прыходзім і робім усё адразу. Ну, тады няма сэнсу рабіць гэта, тады мы не даспелі да той гарадской культуры, пра якую, ну, тут, можа, не вельмі слушна, не вельмі ўдала клапаціўся Леў Крывіцкі. Гэта магчыма у горадзе, не ў вясковай супольнасці, а ў горадзе, дзе людзі сапраўды прыходзяць паслухаць прадстаўнікоў эліты. Вы можете лічыць, што Сергей Дубавец гэта не эліта. Ну так і скажыце. Але ж не трэба пытацца ў яго нешта іншае, акрамя таго, што можа рабіць чалавек. Ну хай сабе гэта не кафедра, яна не падобная, напэўна, на тую кафедру, з якой выступае Кант у Кенігсбергскім універсітэце, ці Папа Рымскі, звяртаючыся з энцыклікамі гораду і свету Урбі эт Орбі да ўсёй каталіцкай царквы нашай планеты. Напэўна, гэта просты стол з галерэі У, але ж іншага у нас у Беларусі сёння няма. Гэта адзінае месца, дзе прадстаўнікі беларускай эліты, дзе наступным, напэўна, ці не першым адразу, а потым прыйдзе Алесь Разанаў, выдатнейшы, інтэлектуальны, неспеўны паэт, асобы паэт, таксама выступіць са сваёй паэзіяй, пра сваю паэзію і пра культуру, напэўна, пра нацыю і так далей. Што ён будзе гаварыць, я не ведаю. І вось, ці прыйдзе, ці не прыйдзе, бо гэта залежыць ад таго, наколькі, ну, я зараз магу прыняць рашэнне. Ці вартыя высілкі, якія робіць Юля, там астатнія, мы, каб зрабіць гэтыя лекцыі, дзе прадстаўнікі эліты звяртаюцца да беларусаў гораду і свету са сваімі думкамі, са сваімі прапановамі. Ці варта гэта рабіць, калі мы гэта не ўспрымаем? Аўтару трэба тэкст даваць загадзя і вывесіць кодэкс паводзін усіх, хто прыйдзе. Ну, вы так зразумелі, да? Ну, так. А дарэмна? Не, ну чаму, а што я дарэмна? Па-мойму, я без... Дарэмна, дарэмна. Да? Бо я кажу, што, сапраўды, ведаеце, ўсё ж такі, да, гэта які-ніякі універсітэт. А іншага універсітэту, дарэчы, у Беларусі няма. Бо у БДУ таксама не ведаюць норму паводзінаў, да, і ператварылі галоўную навучальную установу краіны ў звычайнае ПТУ Размеркаваннямі, з урокамі, а не лекцыямі, да? І так далей. І вось калі мы зараз супольнымі намаганнямі не будзем станавіцца просто нармальным цывільным горадам Мінску, дзе ёсць хоць нейкія элітарныя пляцоўкі, дзе па вялікаму рахунку можна абмяркоўваць найбольш прынцыповыя пытанні, а не спускацца да таго, каб гэта было зразумела, каб нікаго не паскардзіць, нават лукашэнца. Прабачце. Раз нам цікава, я вот сёння Я ж никому не забараняю, я никому не забараняю сюды ходить. Калі мне цікава, я ради Дубовца специально с Малиновки после дачного вояжа 7 километров с тележкой, я пришла его послухать, а не разглагольствование это... Мне цікава, з ім сустрэць. Давайте так, мы зараз не будем это абмяркоўваць. Я шчыра кажучы, не ведаю, Владимир Владимирович, што пасля таго, што вы сказалі, як мне там паступаць. Я просто пакуль што сапраўды завесила гэта пытанне і, ну, для сябе, вось, і кожны з вас таксама можа над гэтым пытаннем пайсці і разважаць. Мы заканчиваем гэтую лекцыю. Все-таки дзякую спадару Сергею за тое, што прыехаў да нас. Я хочу вялікі дзякуй усім сказаць, не гледзячы на тое, што мы скарысталі гэтую высокашаноўную патасную пляцоўку Урбі Торбі. Я не папа рымскі, я адразу про это сказаў. Таму вялікі дзякуй, што все прыйшлі. І я думаю, спадзяюся, яшчэ будзем бачыцца не раз. Мы таксама дзякуем. Універсітэт это не некае сталае ўжо, а тое, што яшчэ становіцца. І тое, якім яно становіцца, якім будзе, залежыць шмат у чым ад таго, як абмяркоўваюць, крытыкуюць, як дыскутуюць ідэю універсітэта. Вельмі хацелася, каб у наша кола долучаліся такія людзі, і падарунак вам наша кніга «Універсітэт дыскусія пра вытокі» Владимира Мацкевича и Павла Бартковского. Я вельмі буду спадзявацца, што нейкая рэфлексія ад вас. Я вельмі уважліва прачытаў. Калі ласка, тое, што сабой у гэтым годзе летучы універсітэт, гэта такі. Дякую.